Колькасць вакансій у Віцебску вырасла ўдвая, а кадраў не хапае. Спецыялісты Цэнтра занятасці і сацыяльнай абароны абмеркавалі праблемы занятасці. Трэці нацыянальны чэмпіянат WorldSkills Беларусь стартаваў в обласці. Каля 30 навучэнцаў сярэдніх спецыяльных устаноў трэба адабраць на рэспубліканскі этап конкурсу. Свае навіны на сваім тэлебачанні. Першае лясное працуе ў Полацкім лясным каледжы. Далей пра гэта іншыя падрабязней у студыі Наталья Байнарович. Вітаю вас. Пытанні працаўладкавання беспрацоўных і дэфіцыту рабочых кадраў абмеркавалі спецыялісты Віцебскага гарадскога цэнтра занятасці насельніцтва з наймальнікамі. На рынку працы абласнога цэнтра налічваецца больш за 1000 вакансій. Іх колькасць сёлета павялічылася больш чым удвая. Тым не менш, многія прадпрыемствы востра адчуваюць дэфіцыт рабочых кадраў. Як дапамагчы беспрацоўным знайсці работу і дапамагчы ім рэалізавацца ў прафесіі, высвятляла Інна Кірыенкава. Удасканальваючы і пашыраючы вытворчасць, многія прадпрыемствы сутыкнуліся з праблемай недахопу спецыялістаў. Асабліва гэта тычыцца буйных кампаній і аграхолдынгаў, якія былі створаны ў рэгіёне на базе буйных вытворцаў. Да прыкладу, Віцебскі мясакамбінат за апошнія 2 гады набыў больш за 100 адзінак новай энерганасычанай тэхнікі. І зараз востра адчувае недахоп у механізатарскіх кадрах. Да пачатку пасяўной гатовы прыняць на работу не менш за 35 чалавек. З дэфіцытам спецыялістаў сутыкнуўся і Віцебскі футравы камбінат, які сёлета адкрывае новую вытворчасць. Прадпрыемства заключыла дагавор з навучальнымі установамі горада на падрыхтоўку кадраў. Аднак ужо летам спатрэбяцца каля 40 рабочих. Из числа безработных на обучение, тоже опять же на базе колледжа легкой промышленности, будет проходить обучение именно по тем профессиям, которые необходимы для среднекрастильного производства. Они как бы так подходят к нам, мы с ними собираемся заключать тристоронние договоры с гарантийным трудоустройством после обучения. Опять же, эти профессии: аппаратчик дубления, термоотделочник, отделочник. 70% из всех имеющихся у нас вакансий – это именно вакансии для рабочих специальностей. И в этом году также мы будем делать уклон на рабочие профессии. И вот в настоящий момент мы уже начали формирование групп. В частности, для меховокомбината мы готовим, формируем группы и тех же самых скорняков, раскройщиков, и швей, и слесарей, сантехников, и электромонтеров, и по другим востребованным профессиям. Летась перанавучання прайшлі больш за 400 беспрацоўных. На зноў створаныя рабочыя месцы былі працаўладкаваны больш за 2400 чалавек. Сёлета плануюць не менш. Патрэбу ў высокакваліфікаваных кадрах адчуваюць і прыватныя прадпрыемствы. Вось толькі крытэрый адбору ў іх больш жорсткі. Нам требуется швеи высокой квалификации, потому что мы работаем с высокотехнологичными полотнами. Это сложные вещи мы шьем. Вот. И поэтому не все выдерживают, конечно, у нас, потому что требования по качеству очень высокие. С 1 марта у нас открыт новый цех производства неметаллических изделий и проволочных изделий. Готовимся к открытию нового участка гальваники. Нужны будут гальваники, соответственно, аппаратчики хіміка-очистки, хімікі-технологи. Сучасны ўзровень вытворчасці патрабуе і высокакваліфікаваных спецыялістаў, таму многія наймальнікі не вельмі ахвотна прымаюць беспрацоўных, імкнуцца рыхтаваць кадры самастойна ў сябе на прадпрыемстве. Інна Кірыенкава, Станіслаў Дудзін, навіны Віцебск. У Віцебску стартаваў рэгіянальны этап рэспубліканскага конкурсу прафесійнага майстэрства, трэці нацыянальны чэмпіянат WorldSkills Беларусь 2018. На працягу 10 дзён сярод будучых рабочых выберуць 30 лепшых, хто, нягледзячы на званне вучань, гатоў паспрачацца ў майстэрстве з прафесіяналамі. Першых пераможцаў ужо вызначылі сярод плітачнікаў і муляраў. У Віцебскім дзяржаўным тэхнічным каледжы прайшоў конкурс па абліцоўванні пліткай і цагельнаму муру. Евгена Барахолка і Константин Беразенко прадставяць Віцебскую вобласць у фінале чэмпіянату. Падрабязнасці ў Віктара Праяча. Трэцякурсніца Аршанскага тэхнічнага каледжа Анастасія Багатка заканчивае апошнія штрыхі сваёй конкурснай работы. Яна адзіная дзяўчына-плітачнік на конкурсе. Будучы маляр-тынкоўшчык можа заплюшчанымі вачыма расказаць аб перавагах керамаграніта альбо венецианской тынкоўкі, а яе ведам инструментаў можно позайздросціць. Задание было выложить из плитки карту Беларуси, все нарезать, подогнать. Все размеры должны соответствовать 20 на 20. Всего ушло 10 часов.
первый день давали 4 часа, а вот сегодня давали 6. На рэгіянальным конкурсе Анастасія ўзяла срэбра, апярэдзіў Константин Беразенко з Віцебскага тэхнічнага каледжа, і ён адправіцца на рэспубліканскі фінал 3-го нацыянальнага чэмпіянату WorldSkills Беларусь. Сейчас будем еще более усердно тренироваться, готовиться, чтобы занять тоже не последнее, даже не 3-е. Хотелось бы 1-е, конечно, место. Лепшыя маладыя майстры сваю справу прадставіць Віцебскую вобласць у 28 сферах, ад аграному да дызайнераў адзення. Падрыхтоўка рабочага справа сур'ёзная, і без сучаснага абсталявання і тэхналогій зрабіць гэта немагчыма. У рэгіёне на аснашчэнне каледжаў і ліцэяў выдаткавана каля 8 мільёнаў рублёў. Конкурс проводится для повышения престижа рабочих специальностей, но для ребят, в первую очередь, они профессионально растут, и через проведение таких конкурсов мы должны привлечь молодежь в рабочие профессии, показать престиж данных профессий. Мы сегодня идем, скажем, семимильными шагами для того, чтобы действительно наши сегодня студенты, учащиеся, могли осваивать новые профессии на совершенно новом оборудовании. Поэтому для этого делается все возможное. И не только для того, чтобы мы нормально участвовали, но и то, чтобы, скажем, овладевали профессиями. И вот этот уровень нашего профессиональной подготовки, который есть в стране, действительно этот уровень только рос. WorldSkills International – гэта аналог алімпійскіх гульняў для маладых спецыялістаў. Праходзяць яны раз у 2 гады. Наступныя запланаваны на 2019 год у расійскай Казані. За пуцёўку туды лепшыя беларускія навучэнцы пазмагаюцца ў маі ў Мінску. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. Святло як мастацтва. На працягу 2 дзён удзельнікі першага светлавога хакатона ў Полацкім дзяржаўным універсітэце распрацоўвалі канцэпцыі незвычайных інсталяцый. Яны ўпрыгожаць горад наступнай восенню, калі ён будзе прымаць фестываль святла. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Некалькі дзён мазгавога штурму і фантазіі пад лозунгам «Хай будзе святло». Першы светлавы хакатон сабраў у Полацкім дзяржаўным універсітэце больш за 50 удзельнікаў. Гэта не толькі мясцовыя студэнты, а і госці са сталіцы і Віцебска. Галоўная мэта – распрацаваць энергаэфектыўныя праекты і прыцягнуць грамадскасць да глобальных экалагічных праблем. Мы хотели затронуть 2 проблемы, когда это все делали. То есть проблема раздельного удаления мусора, которая сейчас очень остро стоит во всем мире, и проблема вырубки лесов. Решили сделать такой специальный контейнер для мусороудаления, в который мы приходим, просто кладем макулатуру в какой-то определенный день. Это не просто бумажка, мы сразу дома собираем макулатуру, приходим туда, кладем, по мере заполнения там подсвечивается она. Получается, когда заполняется, рядом несколько деревьев, они как бы загораются. Вот. И мы этим говорим, что вы спасли несколько деревьев. Ідэя, эскізы на паперы і поўная візуалізацыя. Усе этапы распрацоўкі студэнтка Тацяна Цяпко праходзіць з камандай. Для больш эфектыўнай работы побач архітэктары, інжынеры і электратэхнікі. Сваёй светлавой інсталяцыі з экалагічнага арганічнага шкла збіраюцца прыцягнуць увагу да праблемы азонавых дзірак. Вся инсталляция будет интерактивная. Каждый желающий может будет поучаствовать, напрыгивать на кнопки, зажигать эти озоновые дыры, спасать своего рода мир. Можно также будет отмечаться на своеобразном шаре планеты Земля, откуда ты родом, как-то покрутить ее, потрогать, пощупать. Хакатон у Полацкім універсітэце праходзіць у рамках праекта «Гар-святло». Ініцыятыву рэалізуюць пры фінансавай падтрымцы Еўрасаюза. Яна накіравана на энергаэфектыўную мадэрнізацыю вулічнага асвятлення. Да гэтага праекта Полацк далучыўся яшчэ ў 2015-м, а завяршальным этапам стане фестываль святла. Это масштабное событие, которое активизирует весь город для того, чтобы показать весь потенциал городских пространств, показать всю творческую составляющую света и повысить привлекательность города для туристов и для самих жителей города. Усе ідэі распрацоўшчыкаў прымуць удзел у конкурсе. Яго пераможцы атрымаюць ад 1 до 1500 еўра на рэалізацыю канцэпцыі і устаноўку інсталяцыі на свяце светлавога мастацтва. Яно пройдзе ў Полацку з 31 жніўня па 2 верасня ў рамках святкавання Дня горада. Артур Смалякоў, навіны Полацк.
У 3 гарадах Віцебскай вобласці 18 сакавіка будзе арганізавана галасаванне на выбарах прэзідэнта Расійскай Федэрацыі. Грамадзяне Расіі, якія пастаянна альбо часова знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, змогуць у нядзелю прагаласаваць на ўчастках, якія створаны ў Віцебску, Оршы, Полацку. Месцазнаходжанне ўчастку і іх тэлефоны можна ўдакладніць на сайце Расійскай цэнтральнай выбарчай камісіі і на афіцыйным сайце Віцебскага аблвыканкама. Узровень воды ў рэках Заходняя Двіна, Днепр і іх прытокаў крыху вышэй за норму. Аб гэтым ішла размова на камісіі па надзвычайных сітуацыях пры абласным выканаўчым камітэце. У адрозненне ад 4 мінулых маласнежных гадоў сёлета ападкаў выпала значна больш. І па прагнозах паводка перавысіла леташнюю. Зараз становішча не крытычнае, сітуацыя знаходзіцца пад кантролем. Асаблівая ўвага Верхнядзвінскаму, Полацкаму, Бешанковіцкаму, Аршанскаму і Ліпельскаму раёнам, дзе часцей за ўсё адбываюцца падтапленні гаспадарчых аб'ектаў і приватных домов. Мы готовы к различным вариантам развития ситуации, но тем не менее мы ожидаем, что будет подтоплено порядка 4 мостов, 7 участков дорог. В зону подтопления могут попасть 8 населенных пунктов во многих районах, в том числе это, конечно же, имеется в виду паводковыми водами. Что касается талыми водами, здесь, наверное, немного картина может быть посерьезнее. Но, тем не менее, если заблаговременно осуществить комплекс мероприятий в процессе подготовки, то, в принципе, серьезных последствий паводка, в том числе и массового такого таяния снега, конечно же, удастся избежать. Каб мінімізаваць наступствы вясенняй паводкі, вызначаны 16 участкаў рэк, дзе пры неабходнасці правядуць выбуховыя работы па ачыстцы акваторыі ад лёду. Распрацавана карта раённых магчымых падтапленняў, вызначаны аб'язныя шляхі і шляхі эвакуацыі мясцовых жыхароў. У падраздзяленнях МНС створаны 2 зводныя атрады і 20 груп рэагавання на паводковую сітуацыю, якія укамплектаваны спецыялістамі, забяспечаны тэхнікай і неабходным абсталяваннем. Першае лясное адзінае сярод устаноў сярэдняй спецыяльнай адукацыі студэнцкае тэлебачанне ў Віцебскай вобласці. Навучэнцы Полацкага дзяржаўнага ляснога каледжа ствараюць сваё тэлебачанне і маюць поспех. У адкрытым конкурсе аматарскага фільма імя Юрыя Тарыча, які ў 4-й раз прайшоў у Полацку, дарэчы, на гэты раз упершыню ў рэспубліканскім статусе. Першае лясное удастоена адразу 2 дыпломаў. Падрабязней Юлія Устінова. Першае лясное аматарскае тэлебачанне ўжо на працягу 2 гадоў ствараюць педагогі і навучэнцы Полацкага дзяржаўнага ляснога каледжа. Глядзець лясное можна ў інтэрнэце. Замысел проекта как мощнейшая профориентация. То есть очень приятно, когда приходят дети, первокурсники и говорят: мы знали, куда мы идем, мы знали, куда мы поступили, мы смотрели ваши выпуски, где абсолютно все мы видели, что происходит, как происходит, что касаемо учебной работы части, что касаемо воспитательной работы части. В общем, мы были все в курсе, мы знали конкретно, куда шли. Мне кажется, что куда уж лучше. Пачыналася гісторыя першага ляснога з 2 гурткоў «Юны спецкар» і «Планета відэа». Першая тэма – усё, што тычыцца жыцця каледжа. З тэхнікі – 1 фотоапарат. Паступова выйшлі за рамкі прафесійнай тэматыкі. У цэнтры ўвагі усё, што хвалюе моладзь. І тэмы цікавыя палачанам. Многим людям интересно узнать, что происходит в городе, какие новости, какие события происходят. И, конечно, мы стараемся, все не успеваем охватывать, но стараемся затронуть многие моменты, вот такие вот информационные, которые происходят. У нас есть социальные рекламы, затрагивают каждого жителя нашего города, то есть не только колледжа. Там, в принципе, очень быстро набирается количество просмотров. Контент інтэрнэт-тэлебачання – гэта інфармацыйная праграма, якая складаецца з некалькіх рубрык. Жыхары інтэрната, бліц-інтэрв'ю, навіны БРСМ выходзяць штомесяц. Шэраг відэаролікаў рознай тэматыкі. У першага ляснога з'явілася нават сваё ток-шоу «Час быць», а ў студзені выйшла ў эфір праграма «Непытанне». Карэспандэнты, тэлеаператары і вядучыя – творчая каманда ўсяго з дзясятка крэатыўных будучых майстроў лесу пад кіраўніцтвам педагогаў. И по учебе успеваю, и как хобби вот это участие в различных мероприятиях только в плюс идет и к учебе, и вообще для самого себя. Развитие каких-либо личных качеств. И стараемся держаться в ногу со временем, стараемся делать, чтобы наш контент был интересен, чтобы молодым людям было не скучно смотреть, и они хотели все больше и больше видеть новые выпуски «Первого лесного».
Студэнцкае тэлебачанне адзначана на адкрытым конкурсе аматарскага фільма «Імя Юрыя Тарыча», які ў 4-й раз прайшоў у Полацку. Дарэчы, на гэты раз упершыню ў рэспубліканскім статусе. Сёлета конкурс сабраў 96 удзельнікаў з 5 краін. Аўтары і студыі прадставілі на суд журы 190 работ. Першае лясное удастоена адразу 2 дыпломаў. Першай ступені ў намінацыі «Тэматычная праграма за навіны на першым лясным» і ток-шоу «Час быць». І дыплом другой ступені прыз глядацкіх сімпатый у намінацыі «Эсэ». Маладыя людзі прапануюць свежыя нестандартныя рашэнні, поўнай энергіі і жаданне тварыць і здзіўляць. Юлія Устінова, Дмітрий Котаў, навіны Полацк. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вамі развітваюся. Шчасліва. У бліжэйшыя суткі па Віцебскай вобласці чакаецца воблачнае з праясненнямі надвор'я. У асобных раёнах невялікі снег, на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер паўночны 5-10 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу 0–4, днём -3 +2. У Віцебску таксама воблачна з праясненнямі ноччу і днём невялікі снег, на дарогах галалёдзіца. Вецер паўночны 5-10 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -2–4, днём 0–2.